Патэлефанаваў сябру ў Менск, а ён кажа: вы там крытыкуеце ўлады наконт каранавірусу, а дэлегацыя Сусветнай арганізацыі здароўя ухваліла тое, што робіць наша кіраўніцтва. На беларускім тэлебачанні прагучала менавіта так. Ведаеце, было б дзіўна, калі б дэлегацыя не заўважыла тое, што ўжо зроблена, і сказала, што гэтага рабіць было не варта. Але яна сказала і іншае. Тое, на чым афіцыйныя СМІ, скажем мякка, вырашылі ўвагу не канцэнтраваць. І пра рост колькасці хворых удвая за 3 дні, і пра тое, што трэба рыхтавацца да барацьбы з вірусам на тэрмін да 12 ці нават да 18 месяцаў. І нарэшце дзве галоўныя тэзы экспертаў САС. Першая – гэта прагноз. Час рыхтавацца да найгоршых сцэнароў. Другая – гэта рэкамендацыя. САС не можа загадваць урадам краінаў нешта рабіць, таму ён дае рэкамендацыі. Это называецца рэкамендацыі. Дык вось, гэтая рэкамендацыя для Беларусі гучыць так: адмова ад масавых мерапрыемстваў, масавага скаплення людзей. Гэта, між іншым, прамы адказ на пытанне, ці трэба праводзіць парад у Менску. Не трэба, нельга праводзіць парад. Але Міністэрства абароны ўжо заявіла, што пытанне пра адмену параду нават не разглядаецца. Яно і ясна. Рашэнне будзе прымаць не міністр, а галоўнакамандуючы. А ён кажа, што лавіна падобнага нарастання у Беларусі няма. Выглядае, што падваенне за 3 дні, якое зафіксаваў кіраўнік місіі САС Патрык О'Коннар, гэта павольны тэмп.